Saluton al ĉiuj kaj bonvenon al la tria leciono de Esperanto. Вітаю ўсіх і запрашаю вас на трэці урок мовы эсперанта. І сёння мы з вами пагаворым пра такую тэму, як вітанне. Паколькі ў папярэдніх уроках мы пра вітанне асабліва не гаварылі, але, як вы маглі заўважыць, пачаў я нашае відэа са слова «салютон». «Салютон» – гэта самае простае слова, якім мы можам прывітацца ў эсперанта. «Салютон» фактычна проста значыць прывітанне. Але звярніце ўвагу, чаму на канчатку тут мы маем «н». Як вы памятаеце, з папярэдняга ўроку канчатак «н» сведчыць пра вінавальны склон. Нагадаю, што ў мове эсперанта два склоны – вінавальны і агульны, які мы можам назваць і назоўным склонам, але ён будзе агульным, паколькі ён сумяшчае функцыі ўсіх склонаў. І у беларускай мове ў такім выпадку мы можам выкарыстоўваць родны склон. Напрыклад, мы кажам «добрага дня», «добрай раніцы», «добрага вечару», «шчасця», «здароўя» і гэтак далей. У мове эсперанта такім жа чынам мы выкарыстоўваем вінавальны склон. І слова «салюто» папросту значыць «вітанне», «вітанне», як сама з'ява. А калі мы кажам «салютон», мы быццам бы кажам «вітання табе, салютон аль ви». Пра гэтае «аль» мы крышачку пазней яшчэ пагаворым. Такім жа чынам мы кажам «бонан тагон», «добрага дня», «добрый дзень». То бок, паглядзіце, тут мы дадаем таксама і да слова «бонан», «добры», «тагон», канчатак «н». І калі нехта з вас вывучаў нямецкую мову і вы тут нешта знаёмае пабачылі, то не дарма слова «таго» – «дзень» запазычаны з нямецкай мовы. «Бонен матенон» – «добрай раніцы». Таксама «добрай раніцы», «добрую раніцу». Нехта там кажа, што ў беларускай мове няма слова «добрай раніцы» ці «добрага ранку», але я, шчыра кажучы, не разумею, чаму б не сказаць «добрай раніцы», «добрага ранку», калі душа просіць, калі абодва словы беларускія. Вось, таму не бачу тут нейкай праблемы. «Бонан весперон» – «добры вечар» ці «добрага вечара». «Бонан ноктон» – «добрай ночы», «дабранач». «Бонан тагон», «бонан матенон», «бонан весперон», «бонан ноктон». «Бонан ноктон» кай дольчайн сонджойн. Добрай ночы і салодкіх сноў. І таксама мы можам жадаць такім чынам усё, што заўгодна, калі мы выказваем нейкае пажаданне. «Бонан апетитон» – «добрага апетиту», «смачна есці». «Бон шансон» – «бон шансо» – «удача». «Бон шансон» – «удачы». «Пацон кай фелічон» – «міру» і шчасця. Як было сказана раней, у мове эсперанта ёсць толькі два склоны, а дакладней толькі адзін склон, які пазначаецца пэўным канчаткам. Гэта вінавальны склон з канчаткам «н» альбо акузатіво. Але все іншыя склоны пазначаюцца проста прыназоўнікамі, як, напрыклад, давальны склон. Давальны склон, то бок каму, чаму, перадаецца ў эсперанта з дапамогай прыназоўніка «аль». «Аль» можа перакладацца як «да», «к», «у» які-небудзь бок, у бок чагосьці. Напрыклад, «Ли дирас аль ши аграблан фразон». «Ли» – «ён», «дирас» – «кажа», «ли дирас» – «ён кажа аль ши», то бок каму, «ёй». «Ён кажа ёй аграблан фразон» – прыемную фразу. Нешта прыемнае кажа. Ці, напрыклад, «инструи». «Инструи» значыць выкладаць. «Mi instruas al vi esperanton». Я выкладаю вам эсперанта. Ці, калі мы хочам пазначыць нейкі накірунак. «Mi iras al universitato». Я іду ва універсітэт, ці да універсітэту. Ці, напрыклад, калі мы пазначаем таксама накірунак, хочам нешта паказаць, «rigardi» значыць глядзець, пазіраць, глядзець. «Ni rigardas alla steloj». Мы глядзім на зоры. То бок «аль» гэта значыць «да», але ў самым
широкім сенсі, у сенсі давальнага склону. На мінулому року ми з вами говорили про дієслови. Нагадаю вам, що дієслов у нявизначеній формі, то бок быць, бачыць, рабіць, гаварыць, мае канчатак «і». Наприклад, «ести» – быць, «віді» – відзець, то бок бачыць, «лаборі» – працаваць і гэтак далей. Каб утварыць форму цяперашняга часу, то бок сказаць, што я раблю нешта цяпер, мы выкарыстоўваем канчатак «ас». Як у слове «зараз» мы чуем «ас», і гэта цяперашні час. «Mi estas», «mi vidas», «mi laboras». Каб утварыць мінулы час, то бок сказаць, што мы рабілі нешта раней. Я рабіў, я бачыў, я працаваў. Мы гэтакім жа чынам выкарыстоўваем канчатак «is». Як у слове «гісторыя», то бок такая мнеманічная тэхніка. Гісторыя – гэта нешта, што было раней. І тут мы можам знайсці канчатак «is». Гісторыя. Такім чынам «mi vidis», «mi estis», «mi laboris». Нагадаю вам, што зменаў у асобах у нас няма. Такім чынам, «Ĉu vi estis en Berlino?» Ці «Ты быў у Берліне?» «Mi vidis lin». Я бачыў яго. «Li laboris kiel programisto». Ён працаваў kiel, значыць як, kiel programisto. То бок ён працаваў праграмістам. І «ni ne havis tempon». «Havi» – мець, мы не мелі часу. Як бачыце, нічога складанага. Як вы памятаеце, мова эсперанта – гэта мова-канструктар. То бок мова, у якой мы можам утвараць новыя словы, выкарыстоўваючы пэўныя элементы з ужо вядомымі нам каранямі. Напрыклад, адным з такіх элементаў з'яўляецца прыстаўка «маль». «Маль» – прыстаўка, якая пазначае антонім, то бок слова з супрацьлеглым значэннем. Напрыклад, «гранда» – вялікі, «мальгранда» – маленькі, «річа» – багаты, «мальріча» – бедны, «белла» – прыгожы, «мальбелла» – брыдкі, непрыгожы, «форта» – моцны, «мальфорта» – слабы, «амі» – любіць або кахаць, «маламі» – ненавидзець, «хелпі» – дапамагаць, «мальхелпі» – перашкаджаць, «сано» – здароўе, «мальсано» – хвароба, «вармо» – цяпло, «мальвармо» – холад. Такім чынам, маючы нейкае слова, нават калі мы не ведаем антонім гэтага слова, мы можам заўсёды ўтварыць яго з дапамогай прыстаўкі «маль». Фактычна, ад любога слова, для якога ёсць нейкі канкрэтны антонім. І гэта робіць вывучэнне мовы эсперанта яшчэ прасцей. Таму што, вось мы, напрыклад, слова «річа» – багаты, мае свой антонім як слова «повра», то бок «бедны». Але не ведаючы гэтага слова, мы проста нічога не губляем, таму што мы заўсёды можам сказаць «маю річа». І гэта будзе цалкам слушна. Лічэбнікі ў мове эсперанта. Нічога складанага тут няма. Для пачатку «уну», «адзін», «ду», «два», «тры», «тры», «квар», «чатыры», «квін», «пяць», «сэс», «шэсць», «сэп», «сем», «ок», «восемь», «нау», «9», «дек», «10». «Уну» даволі лёгка запомніць. «Уну до стрес». Ці, напрыклад, можаце запомніць так. «Уну» – унікальны. «Ду» як у літоўскай мове «ду». Ці, напрыклад, дуалістычная манархія. 3. Думаю, тут ніякіх аналогій не трэба. 3, яно і ёсць 3. Квар. Далей нам будзе дапамагаць музыка. Квар-тэт – група з 4 музыкаў. Квін-тэт – 5 музыкаў. Сэс – секста – адлегласць паміж 6 нотамі. Сэп – септима – 7 нот. Ок – октава, 8 нот. Нау. Шчыра кажучы, нічога тут придумаць не магу. І дек, декада, то бок 10 дзён. Ці
10 год. Каб ад гэтых словаў утварыць парадкавы лічэбнік, то бок першы, другі, трэці і гэтак далей, все вельмі проста, мы проста дадаем на канцы а. Унуа першы, дуа, трія, квара, квіна, сеса, сепа, ока, науа, дека. І звычайна мы дадаем перад ім яшчэ ла. Ла унуа, ла дуа, ла трія. Калі ж мы хочам запытацца пра колькасць, кіём значыць колькі. Але тут мы выкарыстоўваем асобны прыназоўнік. Калі для пазначэння роднага склону у нас быў прыназоўнік «д», то для пазначэння колькасці, аб'ёму, меры мы выкарыстоўваем прыназоўнік «да». Кіём да. Напрыклад, кіём да фруктoj. Колькі фруктаў, то бок колькі садавіны. Кілограмо да цукеро. Кілаграм цукру. Multe da homoj. Шмат людзей. Ботело да віно. Бутэлька віна. Паглядзіце, мы выкарыстоўваем «да», калі нам трэба сказаць пра пэўную меру, пэўную колькасць. І такі прыклад. Ботело да віно, бутэлька віна. То бок віно ў бутэльцы ёсць, і яна поўная. А калі мы скажам ботело де віно, гэта будзе значыць проста бутэлька з-пад віна. То бок у ёй можа быць і вада, яна можа быць і пустой, гэта проста бутэлька ад віна. Тады як ботело да віно, гласо да акво, стакан вады, гласо де акво, стакан з-пад вады. То бок проста стакан, у якім можна наліць ваду, але не абавязкова ён нават поўны. Спадзяюся, што гэта было зразумела. Ну і засталося яшчэ некалькі момантаў. Трэба паглядзець некаторыя яшчэ словы. Por значыць для, дзеля, за ці на. Напрыклад, tio estas bona por vi, tio estas bona por mi. Што добра для цябе, тое добра для мяне. Dum значыць падчас чагосьці, dum la lezione, падчас уроку, падчас заняткаў. І інтер, як у слове інтэрнацыянальны, значыць паміж. Інтэрні між намі. Yes значыць так. Yes, mi volas. Так, я хачу. І не значыць не. Не, mi ne povas. Не, я не магу. Nur значыць толькі. Al mi estas bone, nur kun vi. Мне, al mi. Добра. Ёсць добра. Толькі кунві з табой. Мне добра, толькі з табой. Мы з вами ўжо гаварылі пра прыслоўе. Прыслоўе гэта слова, якое адказвае на пытанне як. Звычайна ў мове эсперанта яны маюць канчатак «э». Боне, мальбоне, беле, теруре, жудасна. Мульте, шмат. Але пэўныя словы, якія выконваюць гэтую функцыю, яны проста не маюць свайго канчатку. То бок іх таксама можна прыраўняць да прыслоўяў, але свайго канчатку яны не маюць. І гэта такія словы, як анкл, таксама годіяў, сёння, ці, напрыклад, трэ, вельмі. Годіяў, анкл мі, estis en universitato. Сёння таксама я быў ва універсітэце. La problemo tre interesas min. Дадзеная гэтая праблема вельмі цікавіць мяне. І апошняя тэма на сёння гэта саюз, то бок злучнік што або ке. І вы скажаце, у нас ужо было што. Што гэта кіо? У чым жа розніца? Розніца ў тым, што ке мы выкарыстоўваем, калі мы хочам сказаць «я ведаю тое што». То бок, калі мы перадаем нейкую інфармацыю. Гэта не пытальнае слова, гэта слова «злучнік». І тут для знаўцаў замежных моваў я нават папісаў, што ке гэта як польская «же» ці ангельская «that». Місціяс, кемі, нейон, ціяс. Я ведаю, што я нічога ведаю. Нічога не ведаю. У мове эсперанто у нас адзіночнае адмаўленне, то бок як у ангельскай мове. Місціяс нейон, я ведаю нічога. Казаць місціяс нейон
будзе на эсперанта тавталогіі, будзе заблытана, мы просто кажам, я нічога не ведаю. Вось. Ці, напрыклад, Ліріс, калі лерніс ла лецыёнон. Ён сказаў, што ён вывучыў урок. Калі ж мы выкарыстоўваем слова «кіён», значэнне фразы будзе зусім іншае. Ліріс, кіён і лерніс одіяў. Ён сказаў, што ён вывучыў сёння. Ён, як бы, расказаў той матэрыял, які ён вывучыў, што менавіта ён вывучыў сёння. Спадзяюся, што вы зразумелі. Але калі у вас будуць нейкія пытанні, далучайцеся да групы ў Тэлеграме, пішыце свае пытанні, мы на ўсе пытанні адкажам, там ёсць людзі, якія ўжо добра ведаюць мову эсперанта, далучайцеся да абмеркавання, там будзе яшчэ і хатняе заданне, дасылайце свае хатнія заданні, мы таксама ўсё адкажам на ўсе пытанні. Я вельмі рады, калі вы націснеце падабайку, калі вы напішыце нешта ў каментарах. І калі ўжо мы гаварылі пра вітанне, то зараз можам крыху сказаць пра развітанне. Самае простае, што мы можам сказаць на мове эсперанта, гэта «джис». «Джис» значыць «да», але мы выкарыстоўваем яго ў сэнсе «пакуль», «бывай», «да пабачэння», «джис». Але калі мы хочам сказаць «да пабачэння», мы скажам «джис ревідо». Ревідо – сустрэча. «Джис ревідо». І зараз я хочу вам сказаць «данкон», «дзякуй», «данкон» і «джис ревідо», «джис ревідо», «джис ревідо», «джис ревідо».